Засведчым сваю веру і ўшануем Бога, які ў сваім спрадвечным плане пастанавіў, каб крыж стаў знакам яго міласэрнасці. Гледзячы на крыж, будзем памятаць, што паміраючы на ім, Христос паказаў нам сваю бязмежную любоў да касцёла. Праслаўляючы крыж, будзем памятаць пра Хрыста, які праз сваю кроў, пралітую на ім, знішчыў усялякія падзелы, што існуюць паміж людзьмі, і з розных народаў учыніў адзін Божы народ. Аддаючы пашану крыжу, прыпомнім, што як вучні Хрыста мы пакліканы да нясення нашага штодзённага крыжа і да наследавання Пана. Пастараемся яшчэ глыбей зразумець таямніцу крыжа і яго збаўчую моц. Молімся. Божа, Твой Сын, пераходзячы з гэтага свету да Цябе, быў прыбіты да дрэва крыжа, каб паяднаць з Табою чалавечую сям'ю. Глянь на сваіх верных, якія ўзнеслі гэты знак збаўлення, і яго моцаю падтрымлівае іх у нясенні штодзённага крыжа, каб, ідучы шляхам Євангелля, яны шчасліва дайшлі да неба. Праз Хрыста, Пана нашага.